20гадовага палітвязня, студэнта БДУ, лаўрэата прэзідэнцкай стыпендыі Артёма Баярскага асудзілі на 5 гадоў зняволення. Малады навуковец віны не прызнаў, а ягоныя апошнія словы ў лукашэнкаўскім судзе гучалі такім чынам: Беларусь усё роўна будзе нармальнай краінай. Пра ненармальнасць жа сведчаць штодзённыя навіны. Радыё Свабода паведамляе, што ратавальніку з горадні Александру Курганскаму пагражае да 12 гадоў зняволення за лайк пад каментаром пра перастрэлку Андрэя Зельцара з КДБшнікам. МНС паабяцала жонцы заступіцца за пажарніка, але замест гэтага звольніла ратавальніка з аднядатай. Вітаю, шановне гаспадарства, з вами Вітаўт Ціўчык. Гэта студыя Белсат, у якой мы падсумуем найважнейшыя навіны. А пачынаем мы з сусветнага форуму за дэмакратыю, у якім удзельнічаюць лідары дэмакратычных краінаў. На запрашэнне прэзідэнта ЗША Джо Байдена удзел у канферэнцыі бярэ таксама Святлана Ціханаўская. І ўжо зараз з намі на сувязі Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святлана Ціханаўскай. Франак, добрый вечар. Добрый вечер. Раскажыце, калі ласка, падрабязней, што гэта за канферэнцыя і ў чым таксама ейная каштоўнасць? Конференция працягваецца 3 дні. Учора быў першы, дакладней нулявы дзень. Там брала ўдзел сестра Марыі Калеснікава і Тацяна Хоміч. Браў удзел Энтоні Блінкен, дзяржсакратар ЗША, абмяркоўвалі сітуацыю з палітвязнямі. Таксама адбыліся шэраг сайд-івентаў, дыскусіяў на розныя тэмы. Сёння было афіцыйнае адкрыццё, дзе бралі ўдзел кіраўнікі дзяржаваў, прэзідэнты і прэм'еры больш чым 80 краінаў. І Святлана Ціханаўская была сярод іх. Там былі і прадстаўнікі Еўразвязу, прадстаўнікі Лацінскай Амерыкі, і Аўстраліі, і краінаў Азіі. І першы вось гэты асноўны элемент саміту, выступ Байдена, ён застаў Святлану тады, калі яна сустракалася з прэзідэнтам Анджэем Дудам у Варшаве. І таму на фота удзельнікаў саміта яны апынуліся разам. Таксама вось пытанне, кажаце, што там прэзідэнты, лідары дэмакратычных краінаў, прытым не толькі вось у Еўропе, таксама ў Азіі, у тых краінах, дзе ёсць дэмакратыя. Але сярод іх таксама Святлана Ціханаўская, якая пакуль функцыйна не займае пасаду прэзідэнта Беларусі. Пра што гэта сведчыць? Мы ж ведаем, што Святлану Ціханаўскую прызнаюць лідарам беларускага народа, той яго часткі, якая бачыць Беларусь свабоднай дэмакратычнай дзяржавай, і прымаюць як кіраўніка дзяржавы, прадстаўніка народу, і тое, што сёння яна апынулася ў складзе такіх высокапаважаных людзей, гэта знак пашаны беларускім людзям, якія на працягу 18 месяцаў не спыняюць барацьбу, якія працягваюць быць прыкладам такой прынцыповай, мірнай, адданай, упартай барацьбы за дэмакратычныя каштоўнасці і правы чалавека. Заўтра Святлана Ціханаўская выступіць у адной панэлі разам з прэзідэнтам Літвы Наўседам. Яна будзе распавядаць пра тое, як беларускі досвед барацьбы з дэмакратыяй можа дапамагчы сусветнаму дэмакратычнаму руху. Цікава, што таксама ў гэтай канферэнцыі у прыватнасці не бяруць удзел некаторыя кіраўнікі, нават хаўруснікі Злучаных Штатаў Амерыкі, але адносна гэтых краінаў ёсць падазрэнні наконт таго, што яны моцна парушаюць правы чалавека. У прыватнасці Турцыя таксама не была запрошана на гэту канферэнцыю. А вось тут Святлана Ціханаўская, якая, на жаль, не займае пакуль што функцыйна пасаду прэзідэнта, ёсць у атачэнні лідараў дэмакратычных краінаў. Таксама вось хацеў падрабязней распытаць, вы кажаце, што заўтра яна будзе выступаць поруч з прэзідэнтам Літоўскай Рэспублікі Гітанасам Наўседам. Вось гэты пасыл аб тым, што беларусы могуць паказаць прыклад усяму свету ў барацьбе за дэмакратыю. Як вы думаеце, наколькі гэта ўвогуле пачуюць за акіянам, наколькі гэта пачуюць у заходняй Еўропе, можа быць, у нейкіх далёкіх краінах, дзе пануе дэмакратычны лад? Па-першае, беларусаў ужо чуюць. Тэма Беларусі аб'яднала дзясяткі краінаў, не толькі ў Еўропе, але па ўсім свеце. Беларусь ёсць сінонімам барацьбы за свабоду. Пра Беларусь многія даведаліся менавіта ў 2020 годзе з гэтых пратэстаў, але вы самі бачыце, што тэма не сыходзіць з сусветных медыяў. Я думаю, што нам з вамі, усім тым, хто прагне бачыць краіну свабоднай, трэба працягваць, падтрымліваць такі імідж, такую рэпутацыю нашаму з вамі народу і нашай з вамі барацьбе. Мы бачым, што Еўразвяз мабілізаваўся,
Лукашенко своими помылками и своими абсолютно безотказными дзеяннями аб'яднаў супраць сябе многія краіны, якія раней не цікавіліся пытаннямі ўсходняй Еўропы. Мы бачым, што прынятыя санкцыі сёння пачалі дзейнічаць амерыканскія санкцыі. Пару дзён таму назад амерыканцы ў развяз Великабрытанія і Канада ўвялі новы пакет. Мы бачым, што пачынаюцца судовыя разбіральніцтвы і збор доказаў злачынстваў Лукашэнкі. Мы бачым, што беларускія медыі атрымліваюць неабходную падтрымку. Вядома, патрэбу нашмат больш, але вельмі важна, каб тыя, хто застаюцца ў Беларусі, мелі незалежную, праўдзівую інфармацыю, каб Лукашенко не змог стварыць у цэнтры Еўропы Паўночную Карэю. Мы гэтага дапусціць не павінны. Беларусь, сапраўды, не знікае з загалоўкаў у заходніх медыях, у прыватнасці Нью-Йорк Таймс апублікаваў такі артыкул, што вось авіядыспетчар, які акурат быў у дыспетчарскай вежы, калі саджалі самалёт Ryanair з Раманам Пратасевічам, што ён уцёк у Польшчу разам з гэтай плынню нелегальных мігрантаў. І таксама сёння прадстаўнік польскіх спецслужбаў у такім эксклюзіўным каментары Белсату Станіслаў Жарын патлумачыў падрабязней пра тое, якія паказанні даў гэты чалавек польскім органам. Давайте разам паслухаем, а потым вернемся до нашай размовы. Дзякуючы працы службаў і пракуратуры ўдалося знайсці беспасярэдняга сведку, які даў паказанні і прадэманстраваў дакументы, што дапамаглі аднавіць падзеі ў Менскім аэрапорце. Гэтыя сведчанні ў вялікай ступені дапамаглі паказаць, што адбывалася тады ў дыспетчарскай вежы Менскага аэрапорту. У вежы быў афіцэр беларускага КДБ. Ён даваў дыспетчару, які кантактаваў з пілотам, інструкцыі. На пажаданне афіцэра КДБ пілоту пераказвалі адпаведныя паведамленні. Менавіта гэты беларускі афіцэр меў простую тэлефонную сувязь з кімсьці са свайго падраздзялення. Так, мяркуем. Праз тэлефон ён паведамляў, што адбываецца не толькі з пілотам, але і ў самым аэрапорце. Здаецца, ўсё гэта адназначна паказвае, што мы мелі дачыненне з аперацыяй беларускіх спецслужбаў, якая ставіла сабе за мэту пераправіць у Менскі аэрапорт Рамана Пратасевіча, каб яго арыштаваць. Дарэчы, адзначым, што прадстаўнік польскіх спецслужбаў Станіслаў Жарын акурат не пацвярджае, але і не знепраўджвае гэтую інфармацыю. Сказаў, што не ведае дакладна, ці сапраўды авіядыспетчар збег менавіта разам з нелегальнымі мігрантамі, ці іншым чынам апынуўся па-за межамі Беларусі. Тым не менш, вось тое, што мы пачулі, гэта як бы адназначныя сцверджанні ад прадстаўніка польскіх органаў, які кажа, што ну вось так, самалёт захапілі, для таго цэлы самалёт сцягнулі ўнутранага еўрапейскага рэйсу, каб арыштаваць Рамана Пратасевіча. Ці гэтыя сведчанні нешта зрушаць у справе расследавання інцыдэнту? У лютым адбудзецца наступнае паседжанне ІКАО, і упэўнены, што тады гэтыя сведчанні, гэтыя дакументы будуць далучаныя да беларускай справы. Памятаеце, пару тыдняў таму назад ужо было абмеркаванне, тады вырашылі адкласці, бо не хапала доказаў, не хапала дакументальных матэрыялаў. Зараз усяго павінна хапаць. Таксама мы ведаем, што у лютым ужо прыступіць да працы прадстаўнік ЗША у ІКАО Саллі. Это той самы пілот, які пасадзіў знакаміты самалёт на Гудзоне, і ён намераны прыярытызаваць беларускую справу і справу з угонам самалёта Ryanair. Таму у нас досыць вялікія спадзяванні, што лютаўскае паседжанне ІКАО будзе больш жорсткае, больш паслядоўнае і прынцыповае. Ну і мы спадзяёмся, што Польшча саспее да таго, каб падаць зыск супраць рэжыму Лукашэнкі у міжнародны суд ААН. Яны маюць поўнае права, паколькі Беларусь парушыла адразу некалькі міжнародных канвенцыяў. Ведаем таксама, што рыхтуецца 6-ы пакет санкцыяў з боку еўразвязу супраць рэжыму Лукашэнкі. Аднак тое, што сёння мы пачулі, гэта санкцыйны рэжым прыводзіць па сутнасці, ну, пасрэдна, але ўсё ж да гучных заяваў і нават адставак. Вось міністр транспарту, а таксама міністр замежных справаў Літоўскай рэспублікі заявілі, што яны гатовыя пайсці ў адстаўку у сувязі з тым, што ўсё роўна, нягледзячы на амерыканскія санкцыі, праз тэрыторыю Літоўскай рэспублікі, праз літоўскую чыгунку пастаўляюцца прадукты Беларусь-Калію. І пакуль што ўрад, хоць і абяцае, яшчэ не знайшоў, як вырашыць гэту сітуацыю. Давайте не забываць, што лукашэнкаўскі рэжым гэта гіганцкі злачынны сіндыкат, які распрацаваў карупцыйныя схемы вываду грошай з краіны, гандлю беларускімі рэсурсамі і працягвае наймаць лабістаў па ўсім свеце, каб санкцыі не працавалі, каб дапамога рэальна беларусам не аказвалася.
Яны ўкладаюць у гэта шмат палітычнага капіталу, шмат фінансавых рэсурсаў, каб, нягледзячы на санкцыі развязу, нафтапрадукты траплялі ў Нідерлянды, нягледзячы на санкцыі ЗША, калійка трапляла ў Нарвегію. На жаль, гэта сведчыць пра тое, што развяз павінен быць больш рашучы і трэба стварыць механізм, які бы адсочваў выканальнасць санкцыяў. Канкрэтна ў выпадку з калійкай ёсць праблема, што санкцыі былі накладзены на Беларусь калій, а кампанія, якая заключае міжнародныя дамовы, это беларуская калійная кампанія. Супраць беларускай калійнай кампаніі санкцыі былі накладзеныя толькі пару дзён таму, і яны пачнуць дзейнічаць толькі праз пару месяцаў. А гэта значыць, што яшчэ пару месяцаў многія кампаніі, якія закупляюць у БКК, яны патэнцыйна могуць абыходзіць санкцыі. Але мы ўжо звярнуліся ў гэтай справе патлумачэння да адмысловага аддзелу ў Міністэрства фінансаў ЗША, каб яны патлумачылі, як гэта будзе працаваць. У Брусэлі, у Вашынгтоне рашуча настроеныя усе гэтыя схемы па абыходзе санкцыяў спыняць, дзе магчыма. Вось такая юрыдычная казуістыка. Напярэдадні вы таксама напісалі пра тое, што ўласна нарвежская кампанія Яра працягвае купляць таксама прадукцыю беларускалію, нягледзячы на санкцыі Аб'яднанай Еўропы, а таксама Злучаных Штатаў Амерыкі. І ці за гэты дзень дадалося трошкі, можа, яснасці пра тое, ці ўсё ж такі будзе рэальна заблакаваць гэтую куплю? Гэта залежыць ад еўразвязу, ад Злучаных Штатаў Амерыкі, якія ўводзілі санкцыі. Таму што санкцыі ўвялі, але няма адказнага, хто сочыць за іх выкананнем. Разам з тым усе чыноўнікі, дырэктары, лукашэнкаўскія кашалькі шукаюць лазейкі, як іх абысці. Выводзяць капіталы, закрываюць рахункі ў банках, дзе яны могуць трапіць пад санкцыі. Таксама мы зараз звярнуліся да Злучаных Штатаў Амерыкі, каб яны дапамаглі знайсці рахункі Лукашэнкі ў іншых краінах, не еўрапейскіх, у тым ліку ў Арабскіх Эміратах. Вельмі важна, каб усе тыя, хто зараз спрыяюць рэжыму, фінансуюць рэжым, каб яны ведалі, што панясуць адказнасць. І чым далей яны будуць падтрымліваць рэжым, тым большыя страты яны будуць несці. Нам зараз важна не толькі дабівацца ціску на рэжым, нам важна яшчэ і ствараць механізмы, якія будуць рабіць так, каб гэты ціск быў сістэматычны, каб рэжыму было балюча. І разам з тым рэжыму прапаноўваць вельмі ясны выхад з-пад гэтага ціску, ён зразумелы. Трэба вызваліць, рэабілітаваць палітвязняў і правесці новыя выбары. Калі Лукашенко гэта зрабіць не можа, то мы запрашаем усіх тых людзей, якія застаюцца ў рэжыме, якія не хочуць дзяліць адказнасць з Лукашэнкам, далучыцца, скантактавацца з намі, і мы знойдзем выхад. Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай. Дзякую вам вялікі за гэтую размову, за гэты каментар. І ў працяг тэмы санкцыяў, ось ад пачатку месяца мусілі яны запрацаваць санкцыі 5-га пакету, уведзеныя краінамі Еўразвязу, Злучанымі Штатамі Амерыкі, Вялікай Брытаніяй і Канадай у дачыненні асобаў ды кампаніяў, якія падтрымліваюць дзейны рэпрэсіўны рэжым у Беларусі, а таксама спрычыніліся да міграцыйнага крызісу ў памежнай зоне Беларусі ды Еўрапейскага звязу. На справе ж апынулася, што некаторыя заходнія кампаніі працягваюць супрацу з беларускімі прадпрыемствамі, уключанымі ў санкцыйныя спісы яшчэ ў чэрвені гэтага году, а таксама цяпер. Як мінімум да канца года праз Літву захаваецца транзіт калійных угнаенняў, хаця ад учора пачалі дзейнічаць амерыканскія санкцыі ў дачыненні Беларусь-калію, якія абмяжоўваюць разлік беларускага прадпрыемства ў доларах. Як патлумачылі прадстаўнікі літоўскіх чыгуначных дарог, кампанія Беларусь-калій аплаціла транспартава-лагістычныя паслугі LTJ Cargo авансам у лістападзе, пра што былі праінфармаваныя міністэрствы транспарту і замежных справаў, зазначае Мантас Бартушка, генеральны дырэктар літоўскіх чыгуначных дарог. Такім чынам, цяпер кампанія выконвае абавязкі транспартаваць 1 мільён тоннаў угнаенняў у снежні. Ситуация потребует отказности. Гэтым разом урад мусіць вельмі сур'ёзна паставіцца да адказнасці двух міністраў транспарту і замежных справаў. Габрыэлюс Ландсбергіс заявіў пра гатоўнасць пакінуць пост міністра замежных справаў, калі высветліцца, што беларускае прадпрыемства ўнесла перадаплату пасля ўступлення санкцый ЗША ў сілу. Міністр транспарту Марыус Кодзіс добраахвотна склаў сябе паўнамоцтвы пасля таго, як разгарэўся скандал. У сваю чаргу літоўская чыгунка гатовая прыпыніць пастаўкі беларускіх угнаенняў, калі на тое будзе рашэнне ўраду ці ўзмацненне еўрапейскіх санкцыяў.
Паводле удакладненых ацэнак, калі мы не будзем пераводзіць угнаенне беларускалію, з 1 студзеня нам могуць спатрэбіцца каля 49 мільёнаў еўраў. Мы ўжо аптымізуем працэсы працаўнікоў і спыняем пэўныя інвестыцыі. Яшчэ адна кампанія, якая працягвае супрацу з прадпрыемствам «Беларускалій», Яра, пра што ў сваім твітары напісаў старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. У жніўні кіраўніцтва Яра сустракалася са Святланай Ціханаўскай і паабяцала перагледзець сваю прысутнасць у Беларусі да снежня. Той выпадак, калі інтарэсы бізнесу важнейшыя за каштоўнасці, падкрэсліў ён. Марыля Дакуцька, Белсат. Міграцыйны крызіс збавіў свае абароты. Тым не менш, гэтай ноччу ля вёскі Дубічы царкоўныя мігранты зноў спрабавалі сілай трапіць на тэрыторыю Польшчы з боку Беларусі з дапамогай бярвення і камянёў. Чаму людзі ідуць на такія адчайныя захады, каб незаконна трапіць на тэрыторыю еўразвязу? Наш калега Сергей Падсасонны 5-й дзень працуе ў рэгіёне, адкуль паходзіць значная частка мігрантаў, а гэта менавіта ірацкі Курдыстан. Сергей, добры вечар, вітаю і адразу перадаю табе слова. Вітаю гаспадарства. Сапраўды, гэта былі вельмі працавітыя дні ў пошуку вось гэтага самага адказу. Чаму гэтыя людзі хочуць адсюль з'ехаць? Бо як увесь час нам падаецца, і пра што мы таксама ўвесь час тут падкрэсліваем, што жыццё тут, калі не ведаць, дзе ты знаходзішся, выглядае нібыта нармальна і няма ўвогуле прычынаў для хвалявання. Ёсць гэтыя самыя рэстарацыі, кнайпы, якія дастаткова добра выглядаюць абсалютна па-еўрапейску, крамы і гэтак далей. Але, напрыклад, учора, выходзячы пасля абеда з адной з рэстарацыяў, у мяне запыталіся: «Ну як вам падабаецца ў Курдыстане?» Я кажу: вельмі мне падабаецца ваш рэгіён. На што людзі адказалі мне: «А нам не, мы хочам да вас, мы хочам у Еўропу». Калі я запытаў, чаму вы хочаце ў гэту самую Еўропу, то адказ быў такі, што вам гэтага не зразумець. Вы прыязджаеце да нас на некаторы час, на некалькі дзён, тыдняў, потым з'язджаеце і не адчуваеце нашых праблемаў. А мы з імі застаемся, мы тут з імі жывем. І жывуць з гэтымі праблемамі не толькі ў сталіцы, але перадусім у рэгіёнах. Трэба памятаць пра тое, што на тэрыторыі Іраку існуе 3 дзесяткі самых разнастайных лагераў для уцекачоў, і у іх пражывае ў дадзены момант каля мільёна уцекачоў. Гэта агромная колькасць людзей. Каля 200 тысячаў гэта сірыйцы, а рэшта, пераважная большасць, гэта людзі з Іраку з розных рэгіёнаў. І калі кажаш: «Ну добра, але баі ўжо такія масавыя і сур'ёзныя не адбываюцца на тых тэрыторыях, адкуль прыехалі гэтыя людзі, чаму яны не вяртаюцца?» Людзі проста памятаюць тое, што адбывалася ў іх дамах з імі сем'ямі, і вельмі баяцца туды ісці. Вось гэта тое, што галоўнае можна пабачыць на месцы, Вітаўт. Сапраўды, вось нават замежнікі, якія прыязджаюць у Менск, таксама гавораць, што ходзячы па менскіх вуліцах, усё вось так чыста, прыбрана, светла, па-еўрапейску, ёсць асвятленне, сучасны грамадскі транспарт. На першы пункт гледжання няма ніякіх праблемаў, але мы-то, беларусы, ведаем, што адбываецца ўнутры Беларусі, пра ўсю гэтую атмасферу тэрору. Ці там таксама ў Курдыстане, вось, ці табе ўдалося адчуць нешта такое, можа, сярод людзей, гэтую боязь, гэты страх, менавіта страх, што немагчыма нармальна жыць на сваёй роднай зямлі? Увесь час у мяне напрошваецца вось гэтае самае параўнанне курдаў да нас, да беларусаў, бо таксама вялікая колькасць беларусаў цяпер знаходзіцца ў эміграцыі. І таксама была змушаная нелегальна частка з гэтых людзей перасякаць мяжу, пакінуць свае дамы, не мае магчымасці вярнуцца. Увесь гэты боль таксама нам вельмі добра знаёмы. Таксама гаворка ідзе пра карупцыю, якая даволі сур'ёзная. Гэта усе паўтараюць. Гэтае слова гучыць адкрыта. Ёсць таксама палітычны пераслед, яго
тут таксама ніхто не адмяняў. Пры гэтым людзі падкрэсліваюць, што яшчэ ў Курдыстане не так і дрэнна, у іншых рэгіёнах яшчэ горш можа быць у Іраку. Але тым не менш, гэтае пытанне таксама гучыць дастаткова вострае. Пытанне беспрацоўя, пытанне нізкіх заробкаў, бо ўсё ж такі, калі мы бачым дарагія рэстарацыі альбо крамы, гэта не азначае, што ўсе могуць туды пайти. Таксама, калі мы прыязджалі у лагер уцекачоў, то бачылі умовы дастаткова бедныя, мякка кажучы, слабыя. Людзі жывуць там без уласнасці, будуюць штосьці, тое, што могуць збудаваць, зляпіць, збіць, жывуць там сваімі сем'ямі і не ведаюць, якія перспектывы іх чакаюць. Таксама нібыта у фондах праваабарончых гавораць пра тое, што ёсць школы, куды можна хадзіць бесплатна, ёсць медычнае абслугоўванне. Людзі кажуць, што не ўсё так проста. І часта іхныя дзеці, якія прыехалі, напрыклад, з Сірыі сюды ў Ірак, бо збягалі адтуль ад вайны, яны не могуць тут атрымліваць адукацыю, і па гэтаму бацькі часта прадаюць усё, што могуць, і проста пакідаюць гэты рэгіён, каб, як яны кажуць, зрабіць усё самае лепшае для сваіх дзяцей, Вітаўт. Прадаюць усё, што могуць для таго, каб пакінуць рэгіён, дзе ёсць мноства праблемаў. Чулі мы таксама падобныя сведчанні ад людзей, якія ўласна спрабавалі незаконным чынам трапіць у еўразвяз праз тэрыторыю Беларусі. Былі таксама нейкія журналісцкія расследаванні, якія казалі зноў-такі пра ледзьве не $1000, якія плаціліся для таго, каб трапіць, атрымаць беларускую візу, трапіць у беларускі гатэль і гэтак далей. Але тое пытанне, якое таксама можна задаць, чаму гэтыя людзі не спрабуюць трапіць у бяспечныя краіны легальным чынам, адкрыўшы сабе візу, спрабуючы неяк уладкавацца, можа быць, па запрашэнні на працу ў заходняй Еўропе? Гэта таксама маё пытанне, якое я тут задаваў. І гэта для нас, людзей еўрапейскай часткі свету, гэта відавочна, што мы можам аформіць візу, пайсці ў амбасаду, ў консульства. І гэта для нас з'яўляецца, дастаткова простай з'явай. Калі ты маеш пашпарт Іраку, які ў рэйтынгу пашпартоў свету знаходзіцца дзесьці ў самым канцы, на амаль што апошняй пазіцыі, пашпарт Іраку, Афганістану, і атрымаць візу, гэта фактычна не тое, што цуд, гэта немагчыма. Напрыклад, адзін з нашых суразмоўцаў, які займае вельмі высокую пазіцыю, мае прафесарскае званне, ведае мовы, навучаўся у Еўропе. І ён кажа, што для яго атрыманне візы ў ірацкі пашпарт азначае вельмі часта такія блуканне па пакутах, калі ты не ведаеш, што з гэтым рабіць. А паколькі ён мае вялікія сувязі і кантакты, то часам да яго прыходзяць людзі і кажуць яму: мы дамо табе $20,000, зрабі для нас праз свае сувязі нейкую візу. Таксама тое, што у такіх off the record, не для запісу, размовах нам тут распавядалі, што у амбасадах заходніх краінаў, якія тут у Курдыстане ёсць таксама, дзеля таго, каб пайсці туды і атрымаць візу, супрацоўнікі гэтых амбасадаў таксама замешаныя ў карупцыйныя схемы і просяць грошы, так пра гэта кажуць. І гэта не азначае, што візу дадуць. Хутчэй ты плаціш, гаворка ішла дзесьці пра €1200, такая сума называецца, але пры гэтым гэта не гарантуе візы. Па гэтаму людзі збіраюць як могуць, ашчаджаюць як могуць, прадаюць нерухомасць, аўты і імкнуцца усялякімі шляхамі пакінуць рэгіён. Еўразвяз таксама выстаўляе такі аргумент, што ёсць дублінскае пагадненне, якое гаворыць, што калі чалавек уцякае ад вайны, ад тэрору, ад пераследу, ён мае падавацца на ўласна гэты статус уцекача ў першай бяспечнай краіне еўразвязу, бяспечнай краіне прыбыцця. І такім чынам, калі мігранты трапляюць, напрыклад, на тэрыторыю Літоўскай рэспублікі альбо Польшчы, то яны павінны адпаведна там скласці гэтыя дакументы. Аднак тое, што чуваць нават вось у гэтых воклічах з мяжы, як людзі скандуюць Нямецчына, Germany. Чаму менавіта туды людзі хочуць пайсці? І зноў-такі тут яшчэ адзін такі аргумент супраць мігрантаў, які ўвесь час уздымаецца, што гэтыя людзі проста імкнуцца за лепшым жыццём, а ў Нямецчыне ёсць большая сацыяльная дапамога, чымся ва ўсходнееўрапейскіх краінах.
Тут трэба зазірнуць у глыбіню гэтага міграцыйнага крызісу і зразумець, што ён пачаўся не учора і не з Беларусі. Вельмі шмат мігрантаў з Блізкага ўсходу даўно прыехала ў Еўропу і даўно ўжо асела ў Нямецчыне. Пагэтаму з гэтага рэгіёну шмат людзей мае сваіх блізкіх менавіта ў Нямецчыне. Гэта адзін момант. Яны едуць не ў пустату, а едуць да сваіх родных, да сваіх знаёмых, да сваіх сяброў. Другі момант гэта, канешне ж, нямецкае заканадаўства рэсацыялізацыі, калі табе аплачваюць кватэру, калі табе даюць дапамогу. І гэта таксама заахвочвае людзей туды ехаць. Але таксама у размовах з намі многія кажуць, што мы хочам проста атрымаць дакументы еўразвязу, мы не хочам там заставацца. Мы едзем туды на некаторы час, мы хочам проста быць як усе людзі, мы хочам падарожнічаць, мы хочам выязджаць з гэтага рэгіёну. Трэба нагадаць, што дзесьці да 2007 году ўвогуле яны не маглі выехаць адсюль, бо так было збудаванае заканадаўства ірацкае. І пераслед курдаў як меншасці гэта таксама вельмі сур'ёзнае пытанне. Гэта комплекс праблемаў, пра якія тут разбіраюся амаль тыдзень і толькі даходжу да сутнасці таго, што адбываецца. Сапраўды гэта вельмі таксама нечакана гучыць для нас еўрапейцаў і відаць таксама, што у тым рэгіёне напэўна бракуе наўпроставай інфармацыі з боку еўрапейскага звязу адказных органаў, таму што зноў-такі ведаем, што калі чалавек атрымлівае статус уцекача, то ён паводле заканадаўства вымушаны прынамсі большую частку года жыць у той краіне, а на радзіму, адкуль ён прыехаў, не мае права вярнуцца, інакш ён страціць гэты дакумент. Сяргей, вось яшчэ момант, які я хацеў вельмі моцна так вось падкрэсліць, запытаць. Кажа, што ёсць вось менавіта там і гэтыя праблемы. І памятаем, што сапраўды там была вайна. Але чаму менавіта цяпер гэтая хваля пайшла праз нашу краіну, праз Беларусь? Вось як, уласна, людзі, курды ў Іраку, як яны ўвогуле даведаліся, што можна трапіць у аэрапорт Менскі? Гэта першая справа. А другая рэч, як яны ўвогуле рэагавалі на ўсе гэтыя навіны з беларуска-літоўскай, беларуска-польскай мяжы, калі чулі пра трупы сваіх суайчыннікаў, пра тое, як яны там пакутуюць і вось увесь гэты жах, які мы назіралі ў навінах. Што тычыцца гэтага маршруту, то ён пачаўся таксама не сёння, ён цягнецца некалькі месяцаў, а тое, як ён развіўся, нам у размове распавёў гандляр па сутнасці гэтымі паслугамі, кантрабандыст. Гэтая размова з'явіцца ў бліжэйшую нядзелю ў праграме «Тыдзень». Там ён вельмі падрабязна распавядзе ўсе гэтыя схемы. Таксама, як гэта пачыналася, хто ў гэта замешаны, праз якія краіны, усё гэта будзе гучаць. Ну і таксама прагучыць слова беларускія сілавікі, якія ў гэта ва ўсё замяшаныя. І другі момант, Вітаўт, прабач, нагадай, пра што быў другі момант? Другі момант, уласна, датычыць гэтых навінаў, як людзі ўвогуле вось у Курдыстане, ў Іраку, як яны ўспрымалі гэтыя страшэнныя навіны з беларуска-польскай, таксама беларуска-літоўскай мяжы. Гэтыя навіны кожны дзень, кожны момант тут адсочваюцца, і вось мы з нашым правадніком, ён таксама ўвесь час нам паказваў гэтыя паведамленні, што адбываецца, вось чарговае цела знойдзена. І хачу сказаць, што гэта узбударажыла вельмі насельніцтва і вельмі негатыўна яны ставяцца да Беларусі і беларусаў, на жаль. Увесь час даводзіцца пераконваць, што мы на вашым баку, па баку вашай болі, што мы не удзельнічаем у гэтых схемах, мы толькі спрабуем разабрацца ва ўсім гэтым. Вось так выглядаюць усе гэтыя справы. Сёння мы таксама наведвалі Міністэрства юстыцыі, там гаварылі з старэйшым дарадцам па гуманітарным крызісе, па правах чалавека. Ужо цяпер гэтая размова, ну а тут у Эрбіле, у ірацкай аўтаноміі Курдыстан працуе для вас Сергей Падсасонны. Што, на ваш погляд, ёсць галоўнай прычынай гэтага крызісу?
Прычына, што прымушае людзей з'язджаць у пошуках лепшага жыцця, звычайнае пытанне бяспекі. Напрыклад, людзі перасяляюцца з поўдня або цэнтру краіны на поўнач, таму што там больш бяспечна, меншая пагроза тэрарызму. Але іншыя людзі мяняюць лакацыю з-за кліматычных праблемаў. Паглядзіце на горад Басра. Там усё нармальна з правамі чалавека, з дэмакратыяй і вяршэнствам закону, але ёсць праблемы з пітной вадой. І падобная з'ява не толькі іракская. Такое ёсць таксама ў Турцыі, Італіі ды іншых краінах. А людзі мігруюць паўсюль. Без разумення гэтага немагчыма ўбачыць цалкам карціну таго, чаму людзі вырашаюць пакінуць свае дамы. Because I see normal life, really beautiful place, nice culture. У Эрбіля я штодня пытаю сябе, чаму адсюль людзі едуць? Бо прыгожыя месцы, цікавая культура, працуюць крамы, рэстарацыі, звычайнае жыццё, быццам дзесьці ў Еўропе. Дык чаму? My question, why from Erbil? Try to fly or to leave the country to become asylum seeker. Некаторыя імкнуцца патрапіць у Еўропу, папрасіць там прытулку, атрымаць грамадзянства ды дакументы, а пасля вярнуцца ў Эрбіль. Апошнія стагоддзі мы церпім ад дыктату і дыскрымінацыі. Да 2005 году курды на агул не мелі права на пералёты і паездкі іншым транспартам. Не маглі атрымаць іракскага пашпарту і галасаваць. Гэта праблема з правамі чалавека, бо як можна вандраваць, не маючы дакументаў. А цяпер большасць мігрантаў едуць у Еўропу, каб атрымаць там дакументы і з імі ў Эрбілі працягваць свой бізнес, працаваць і гэтак далей. Гэта адзін момант. Другі заключаецца ў тым, што пасля 2005 года з развіццём іракскай эканомікі ў нас з'явіўся так званы сярэдні клас. Але ў 2014, калі ў Іраку аднавіўся гвалт і ўзнік калапс з плацяжамі, з цэнамі на энерганосбіты, сярэдняму класу ўжо немагчыма было падтрымліваць прывычны лад жыцця. На зноўку скочвацца ў бядоту не хацелася. Яны намагаліся з'ехаць за мяжу. Калі вы заўважылі, то людзі на беларуска-польскай мяжы не багацеі і не жабракі. Гэта менавіта сярэдні клас. Яны заплацілі, каб апынуцца там, дзе для іх больш зручна і бяспечна. Which kind of solution? Якое, на ваш погляд, можа быць вырашэнне гэтага крызісу? According to my understanding, the best Найлепш было б выдаваць гэтым людзям візу тут, у Эрбіле. Там можна спыніць гандаль людзьмі і пазбавіць заробкаў нелегальных трафікёраў. Людзі, якія прыедуць у еўрапейскую краіну з візаю, мусяць здаваць адбіткі пальцаў. Гэта важна. Турысты ўжо не змогуць прасіць прытулку ў той краіне, і ўлады маюць іхныя адбіткі. Вельмі лёгка выявіць такіх нелегалаў, скасаваць іхныя візы і дэпартаваць. Можна было б выдаваць доўгатэрміновую візу, да прыкладу гадоў на 5 або 7, каб людзі легальна знаходзіліся на іншаземнай тэрыторыі, вандравалі, але па сканчэнні тэрміну дзеяння дакументу з'язджалі з магчымасцю туды вярнуцца. Магчыма, палова з іх пасля і не захоча. За вялікая розніца культураў, менталітэту і гэтак далей. Пакуль жа мушу канстатаваць, што людзі на беларуска-польскай мяжы двойчы ахвяры. Яны сталі закладнікамі палітычных гульняў і памежных трафікёраў. Really frequently from Belarusian propaganda and dictator Lukashenko that it's Беларуская прапаганда і дыктатар Лукашенка часта папракаюць еўрапейскія краіны ў тым, што менавіта яны нібыта вінаватыя ў памежным крызісе. Вы з гэтым згодны? do you think are they guilty? They are not guilty. If you are talking about who's guilty, we can say... Не, не вінаватыя. Па вялікім рахунку, мы ўсе вінаваты ў гуманітарным крызісе. Не бывае ідэальных уладаў і ідэальнага кіравання. Тут, на Сярэднім Усходзе, мы не можам складаць доўгатэрміновыя стратэгічныя планы, бо тут увесь час крызіс, уключаючы кліматычныя змяненні. Але калі вінаваціць Захад, то што можна сказаць пра тых, хто адкрыў сваю мяжу і запрасіў тых людзей? Мы ўсе помнім, як Нямецчына адчыніла свае межы падчас сірыйскага крызісу. Трэба ўсё разглядаць у комплексе, каб было з чым параўноўваць. We heard as well from Belarusian propaganda that Saddam Hussein Даводзілася пачуць ад беларускіх прапагандыстаў, што Саддам Хусейн быў бацькам для ўсіх курдаў, а так званы Захад нібыта забіў яго. І нават адзін курд пацвердзіў гэта праз беларускую тэлевізію. Ці праўда гэта? isn't it nonsense? Yeah, this guy, when he said that, it was more reaction and not action. That's one. Магчыма, гэтаму чалавеку проста няма куды вяртацца, і ён сказаў гэта, каб яму за сям'ёй дазволілі застацца ў Беларусі. Бо гэта відавочна гаворка беларускай улады. З іншага боку, багата людзей сцвярджаюць, што пацярпелі ад Саддама. То бок голас аднаго таго чалавека супраць 82 тысячаў галасоў тых, хто пацярпеў ад хімічных атакаў, падвергліся генацыду. Пры любой дыктатуры заўсёды будзе каму казаць і так, і не. Гэта ўжо пытанне асабістага інтарэсу. Напрыклад, для вайскоўцаў любая вайна гэта добра, таму што тады ў іх з'яўляецца шанец стаць героямі, атрымаць грошы ды іншыя выгоды. Пра такія рэчы кожны разважае праз тое, наколькі яму гэта выгадна. Так што сцвярджэнне таго чалавека прыватны выпадак, а не думка большасці. Гэта палітычная прапаганда. І вяртаемся таксама да тэмаў уласна беларускіх. Ажно да 10 гадоў зняволення. Адказнасць такая не за катаванні, не за забойствы, а ўсяго толькі за
Словы хай сабе і вельмі абсурдныя. Чалец палаты прадстаўнікоў Лілія Ананіч прадставіла законапраект пра генацыд беларускага народу. Вядома, гаворка тут не пра актуальныя падзеі, не пра дзеянні карнікаў актуальныя, а пра перыяд другой сусветнай вайны і ўсё, што каля яго. Навошта гэта ўсё патрэбна? Ужо зараз абмяркуем з гісторыкам Еўгенам Дудкіным. Еўген, прывітанне. Дзень добры. І, уласна, ведаем, што пасля другой сусветнай вайны столькі шмат ужо гадоў мінула. Ведаем, што таксама ўсе ў Беларусі мы ведаем пра зверствы нацыстаў, пра зверствы нямецкіх акупантаў. Навошта ўвогуле патрэбны гэты закон? Ёсць патрэба ў ідэалогіі Лукашэнкі, рэжыма Лукашэнкі, каб згуртаваць грамадства, нібы грамадства, супраць знешняга ворага. Так дзейнічала савецкая ўлада, так дзейнічаў царскі рэжым. Мы памятаем это выказанне, што патрэбна маленькая пераможная вайна. Але да чаго гэта прывяло? Прывяло да таго, што расійская імперыя развалілася. Але ведаем, што нацысцкая Нямецчына даўным-даўно ўжо не існуе і асуджаная ўсім светам. Зноў такі пытанне, з кім ваяваць яны сабраліся? А ведаеце, ёсць каму з кім ваяваць рэжым Лукашэнкі? Паглядзіце, колькі шмат людзей з'ехала, колькі людзей кажа, што адбыліся фальсіфікацыі, гвалт, рэпрэсіі, і гэта большасць. І што мае магчымасць зрабіць рэжым Лукашэнкі? Зноў-такі застрашыць людзей, якія жывуць у Беларусі, і паказаць прыгожы малюнак, што нібыта ёсць агульны знешні вораг, і гэты вораг нібыта спрабуе не колькі Лукашэнку забіць, так? Але ж нібыта гэты рэжым сам Лукашэнка, ён нібыта абаронца народа, вось тых, на жаль, застрашаных людзей. Але тут увогуле вось такое пытанне ў мяне ўзнікае, як у журналіста BBC, калі ён размаўляў з Лукашэнкам і пытаў яго пра рэпрэсіі той пра другую сусветную вайну, і тады Стыв Розенберг сказаў: да пры чым тут увогуле гэта вайна, я вас пра іншыя рэчы пытаю. І вось чаму лукашысты увогуле ўмешваюць другую сусветную вайну ў застрашванне, цяпер застрашванне грамадства, пры тым, што мы ведаем, што людзі, якіх яны рэпрэсуюць, ніхто адэкватны дакладна не ёсць на баку нацыстаў і ніхто не апраўдвае іхныя злачынствы. Ну, ведаеце, кожная ўлада, яна спрабуе сябе легітымізаваць, так? Калі гэта дэмакратычная ўлада, то яна заўжды спасылаецца на вынікі галасавання, на выбары, дэмакратычныя выбары. А калі ўлада нелегітымная, на нас стварае нейкія міфы, спрабуе паказаць, што ёсць нейкае апраўданне, што гэта ўлада дзейнічае, кагосьці абараняе. Вось у рэжыму Лукашэнкі гісторыя другой сусветнай вайны. Я бы сказал, нават раздзел гэтай вайны, так, частка, якая называецца Вялікая Айчынная вайна, яна выступае, ведаеце, такой свяшчэннай цацкі, так, у руках рэжыма, каб апраўдаць сваю ўладу і тыя дзейнікі яна робіць. Іншых варыянта няма, бо калі мы капнем далей, гэта гісторыя БНР, гісторыя ВКЛ, то там няма апоры ў гэтай улады, рэжыму Лукашэнкі. Ну, дзіўна, што яны шукаюць апору ў другой сусветнай вайне, пры тым, што ведаем, што, нягледзячы там на заяву Лукашэнкі, што яго бацька на вайне загінуў, ніякой справы да перамогі над нацыстамі яны то акурат не маюць. Усё ж такі, Еўген, хацеў таксама вас запытаць, як гісторыка, вось гэты закон аб тым, што нават калі паўторна адмаўляць генацыд беларускага народу ў вайне, то можна трапіць аж на 10 гадоў за краты. Як это ўвогуле? Ці гэта паспрыяе гістарычным даследаванням, ці наадварот усе гісторыкі будуць баяцца, каб нейкія там фармулёўкі, недзе штосьці ніхто не дачапіўся і проста будуць абмінаць увогуле навукова тэму другой сусветнай? Скажам інакш, гэта забараняе увогуле магчымасць весці дыскусію і пастаць пад сумнеў нейкія факты, абмяжоўваць чалавека ў выказанні сваёй думкі. Я ўвогуле супраць абмежавання, нават калі чалавек нейкі мае іншае меркаванне. Так? Бо я хрысціянскі дэмакрат, я сустракаю шмат людзей, якія маюць іншыя погляды. Я бачу, што рэжым Лукашэнкі проста спрабуе застрашыць людзей. Вось сёння я бы здаў спадарні дэпутаткі спадарні Ананіч пытанне. Ці будзе накладаць кветкі з дня нараджэння 13 студзеня былога пасла, беларускага пасла Барысава Тарашкевіча, якога, дарэчы, потым знішчылі саветы, калі ён з'ехаў потым у БССР. І іншых беларусаў, якія з заходняй Беларусі з'ехалі ў гэтую для іх шчаслівую краіну. Шчаслівую. Вось пытанне да дэпутата Ананіч.
Ну, тут таксама пытанне наконт таго, што яны ўвесь час гавораць пра зверствы нацыстаў, немцаў, якія сапраўды мелі месца быць, і таксама замятаюць пад дыван і нават наадварот плююць у памяць людзей, якіх забілі саветы, і таксама можна гаварыць бадай і пра савецкі генацыд беларусаў. Але ў мяне ёсць і іншы прыклад да таго ж, напрыклад, калі ўжо спадарня Ананіч, дэпутат Ананіч выказваецца за той, каб бараніць беларускі народ, то няхай яна увесь час магчымасць, напрыклад, узгадаць забітага гітлераўцамі князя Вінца Дагадлеўскага ў ноч з 24 снежня. Калі ласка, ці зробіце на гэта ў абарону беларускага народа. І, канешне, яшчэ я бы звярнуць увагу на такі пункт цікавы. Там у новым законе, які, дарэчы, праз 10 дзён набудзе моц, пазначана, што беларускі народ лічыцца савецкія грамадзяне, якія пражывалі на тэрыторыі беларускай ССР. Але беларускі народ тады разумеецца дэпутатам як нібыта прадстаўнік тады ўсіх этнасаў, так? Трэба за ўсё свае рэчамі, бо БСР тады было шматнацыянальная дзяржава, і мы ведаем гэты перыяд 4 дзяржаўныя мовы. Таксама ёсць такая рэакцыя гісторыка Фрыдмана, які кажа пра тое, што па сутнасці Лукашенка цяпер хоча як бы ўключыць ахвяраў Халакосту зараз у сваю нейкую ідэалагічную вайну. Зноў такі, калі мы ўвогуле кажам пра такого кшталту законы, як, напрыклад, пакаранне людзей за словы, хай сабе і нейкія дурныя словы, хай сабе і абразлівыя, непраўдзівыя, гадамі турмы. Ну, мы ведаем, ёсць вось у практыцы, напрыклад, і дэмакратычных краінаў, напрыклад, Францыя і Швейцарыя мелі законы пра адмаўленне генацыду армянаў, што, правда, Францыя яго потым адмяніла як антыканстытуцыйны, які суперачыць свабодзе слова. Ведаем таксама, што ёсць у заходніх краінах прэцэдэнты, калі каралі за адмаўленне Халакосту. Але гэта кары былі парадку нейкіх штрафаў, альбо максімум можа быць 1 год зняволення. Тут чытаем у законе 10 гадоў за словы, то бок нейкія сталінскія меры, зноў такі, каб чалавек можа неяк не так, недзе язык паверне, альбо што гэта? Так, але ж навошта рэжым Лукашэнкі спрабуе падняць вось такі кошт, так, абмежавання волі чалавека. Навошта? Хутчэй за ўсё для таго, каб людзі нават не падумалі пра гэта. Бо адзіна рэч, паглядзіце, людзі плацілі штрафы. У 20-м годзе, 21-м складались на гэтыя штрафы. Это паказала нашу беларускую салідарнасць. А калі тут уже пачаліся рэпрэсіі, звязаны з абмежаваннем волі, то хутчэй за ўсё, як я гэта бачу, рэжым Лукашэнкі спрабуе папросту задавіць гэту салідарнасць, абысці гэту салідарнасць. Ну, калі ўжо людзі складаюць грошы на гэтыя штрафы. Памятаеце ў гісторыі, калі паўтаралі гэта зняцце грошай, так? Ну, напрыклад, хтосьці заплаціў штраф, спрабавалі праз суд даказаць, што гэта грошы чалавеку далі з іншых крыніц, і каб чалавек паўторна заплаціў. Это такі крок, каб прымусіць чалавека яшчэ раз пакутаваць. Евгенія, тут вось таксама паўстае зноў такі пытанне, і думаю, што ўсе людзі ў Беларусі таксама задумваюцца над тым, што зараз мы маем рэкордныя рэпрэсіі пасля другой сусветнай вайны ўвогуле ў Еўропе палітычнага характару супраць беларускага народу. Няма ніводнай крымінальнай справы, заведзенай па факту катаванняў супраць беларусаў, няма ніводнай крымінальнай справы, заведзенай супраць тых, хто уласна збіваў беларусаў, тых, хто забіваў. Мы ведаем прынамсі 10 імёнаў і прозвішчаў людзей, якіх забілі ў сувязі з пратэстамі. Аднак дзяржаўныя органы займаюцца гісторыяй, якая вось даўным-даўно ўжо мінула, даўным-даўно ўжо асуджаны нацызм, і гэта настолькі выглядае нават не тое, што глупа, але нават і подла высіраць памяць, высіраць па сутнасці сабе вусны памяццю загінулых ад нацыстаў, загінулых у нацысцкіх канцлагерах, для таго, каб цяпер маўчаць і не расследаваць ніякія менавіта рэальныя сучасныя злачынствы. Ведаеце, ёсць такое выказанне: «На вару шапка гаріт». Мне здаецца, гэта і з рэжыму Лукашэнкі. Вось ён ведае пра свае злачынствы, і ён робіць усё магчыма, каб перавесці, кажуць, перевесці стрелкі. Так? Это вось яскравы прыклад. І ты круглы стол, які быў таксама ў Гродна, або выканкам, які арганізаваны, там жа казалася пра гэта, што ёсць факты рэпрэсій, факты гвалту, гвалты фальсіфікацый. І калі толькі пачаліся называцца факты парушэння грамадзіна Лукашэнка канкрэтнага артыкула закона о прэзідэнце, а мета працэдуры інаўгурацыі, то тады ж быў пазбаўлены чалавек слова.
заўважце увагу, калі называюцца канкрэтныя артыкулы канкрэтнага закона парушэння самой вертыкалі ўлады. Таксама заўважым, што вось Ананніч, якая з'яўляецца так званым дэпутатам, чальцом палаты прадстаўнікоў, увогуле палата прадстаўнікоў нешта не асабліва зноў-такі каментуе ўсе злачынствы таго, што адбываецца цяпер, і нават увогуле па сутнасці гэта яны б мелі б адхіліць Лукашэнку ад улады, нейкую яму такую вось вымову, нейкі імпічмент супраць яго заініцыяваць для таго, каб усё ж такі перамены ў Беларусі прайшлі бяскроўна. Я з вами згодны, дэпутаты сапраўды фармальна маюць на гэта паўнамоцтвы. Пытанне ў іншым. Чи маюць гэтыя дэпутаты добрую інтэнцыю, добрую мэту? Мне здаецца, што спадар Ананніч вось сёння рыхтаваўся да таго, вас прыйсці. Вось я паглядзеў, што спадар Ананніч была міністрам інфармацыі і займала пасаду з чэрвеня 2014 года. Менавіта цікава, што ў гэты час пачала працаваць крама Сімбал Бівай. Памятаеце? Такая вельмі вядомая патрыятычная крама. Пытанне да спадарні Ананніч. Чаму дэпутат у той час не звярнуў увагу, не зацікавіўся, калі зараз ён абвінавачвае прыхільнікаў з белшава на белым сцягам і пагоні ў нейкім калабарацыянізме. Чаму тады яна была пасіўна і складала свае рукі? Можа быць, спадарня Ананніч не з'яўляецца патрыёткай? Можа быць, яна падыгрывала гэтаму? Можа быць, няхай органы улады рэжыму Лукашэнкі займуцца ёю? Ну, ведаем, што таксама Ананніч памятаем як міністра інфармацыі, таксама памятаем, як яна пераследавала незалежныя медыі, таму тут як бы ніякіх ілюзіяў наконт гэтай асобы няма. І ўвогуле вось яшчэ адзін момант, які хацелася б закрануць, памятаем, што вось у 90-е гады, калі Лукашэнка прыходзіў да ўлады і калі ён мяняў нацыянальную сімволіку на савецкую, ён вельмі шмат акурат выліваў тады бруду ягоныя прапагандысты, у прыватнасці Азаронак старэйшы, вось бацька сучаснага Азаронка выпусціў тады такі прапагандысцкі фільм, у якім чорна-белы сцяг паказвалі як сцяг калабарантаў. І тады, ну, на вялікі жаль, бачылі мы, што з грамадствам гэта спрацавала, і пэўныя людзі пачалі нават паўтараць гэтыя міты створаныя. Цяпер чорна-белы сцяг уздымаюць усе практычна беларусы на акцыях пратэсту. Бачылі мы сотні тысячаў беларусаў з нацыянальнымі сцягамі ў мінулым годзе. Ну няўжо вось цяпер гэтая прапаганда зноў спрацуе супраць людзей, якія, ну, нарэшце расплюшчылі вочы і бачаць, што адбываецца? Добра азначылі, што людзі пасля гэтага фільма пачалі некаторыя выкарыстоўвалі гэта шаблоны, але паглядзіце, як уважліва пасля кампаніі 2020 года людзі не проста баранілі свае галасы, людзі баранілі ўласную годнасць і свайго суседа. Бо тады выйшаў народ, яны ведалі, што яго збіваюць папросту незаконна. Таму што людзі, згодна Канстытуцыі, патрабавалі звычайных вынікаў галасавання. Яны бачылі гэта. І фактычна вось гэты сцяг белшава на белы стаў не проста сцягам апазіцыі. Ён стаў уже знакам пратэста, але для мяне вельмі важна для гісторыі, как абы ты стаўшы нацыянальны сцяг, тому што для большасці ён яшчэ сімвал пратэста. А вось уже вышэй пайсці, так, як агульна нацыянальны, вось нацыянальны характар, гэта вельмі важна. Я думаю, што мы ідзем да гэтага на шляху. Яшчэ трэба перажыць. І тут вельмі важна таксама узгадаць словы Вітольда Шурка. Беларусу беларус. Вось гэта салідарнасць, жаданне ахвяраваць дзеля таго, каб жыць, каб жылі іншыя. Не проста ахвяраваць чымсьці, проста так, там памерці, а каб дзеля чагосьці, для нейкага росквіту, для нейкага прадаўжэння жыцця свайго народу, нацыянальнага. Вось мне здаецца, вось мы гэты перыяд ідзем, ужо на наступны этап. Ўсё ж такі я з вами не згаджуся. Падаецца мне, што чорна-белы сцяг сапраўды ўжо пасля таксама леташніх падзеяў ва ўяўленні большасці грамадзянаў усё ж такі, ну, набраў вось гэтае нацыянальнае значэнне, што ўсё ж такі мы ўсе зараз усведамляем, што ў нас ёсць адны нацыянальныя сімвалы. Яўгенія, дзякуй вялікі таксама за гэтую размову, за каментар да досыць дзіўнага законапраекту аб генацыдзе беларускага народу, які вось рыхтуюцца ў палаце прадстаўнікоў. Вось такімі рэчамі займаюцца чыноўнікі, якія называюць сябе беларускай уладай. А тым часам сёння прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда сустракаецца са Святланай Ціханаўскай. Палітычныя лідары таксама прымаюць удзел у сусветным саміце за дэмакратыю на запрашэнне прэзідэнта ЗША Джо Байдена. Прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда у сваім звароце на саміце звярнуўся таксама да беларусаў, ды акцэнтаваў увагу міжнароднай супольнасці на беларускім пытанні.
Więc składam solenną deklarację. Я ўрачыста заяўляю нашым беларускім братам і хачу, каб гэта было пачутае паўсюль на ўсходзе ад Польшчы. Польшча працягне падтрымліваць дэмакратыю. Бо я лічу, што моя дачка, народжаная ў 1995 годзе, якая ані секунды не жыла ў дыктатуры, і ейная беларуская аднагодка, якая ніколі не бачыла свабодных выбараў, гэта дзве роўныя паміж сабою асобы з аднолькавымі правамі. Deklaruję, jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Дэкларую, як прэзідэнт Рэспублікі Польшча, што 180 тысяч беларусак і беларусаў, якія знайшлі працу або абарону ў Польшчы, будуць прынятыя намі як крэўныя і самыя дарагія госці. Oświadczam. Заяўляю, што Польшча ўсведамляе, падтрыманне дэмакратыі мае свой кошт. У тым ліку і той кошт, што сёння плацяць нашыя памежныя службы, паліцыя і войска, ахоўваючы ўсходнюю мяжу Еўрапейскага звязу ад помсты дыктатара, ад тыраніі і пагарды да чалавека. Mówię to nie tylko jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Я кажу гэта не толькі як прэзідэнт Рэспублікі Польшча. Я кажу гэта як Анджэй Дуда, які ў 2025 годзе закончыць сваё прэзідэнцтва і аддасць уладу дэмакратычна абранаму пераемніку або пераемніцы. А пасля з гонарам стане звычайным грамадзянінам, простым выбарцам. І я веру, што беларусы і беларускі некалі ўбачаць такую ж самую дэмакратычную нармальнасць. Такую, у якой прэзідэнты змяняюцца, а застаюцца яны, вольныя грамадзяне, вольныя і свабодныя выбарцы. Заклікаю ўсіх прысутных да салідарнасці ў гэтай справе. Заклікаю да салідарнасці з Беларуссю. Сёння гэта адзін з найважнейшых выклікаў, які стаіць перад дэмакратычным светам. Такія моцныя словы былі польскага прэзідэнта, а за перамовамі Анджэя Дуды і Святланы Ціханаўскай увесь дзень сёння сачыў мой калега Яраслаў Сцешык. Яраслаў, вось менавіта таксама у сваім матэрыяле распавядзе падрабязней пра тое, што адбывалася. За моей спиной палац президента Польши. Мы находимся у самом центре Варшавы. Именно это тут сегодня отбылась сустрэча Анджэя Дуды и Святланы Тихановской. Президент Польши и лидерка демократичных сил Беларуси провели працоўную сустрэчу, где обмяркоўвали пытанне палітвязняў, жорсткіх рэпрэсіяў, якія адбываюцца зараз у Беларуси, а таксама памежнага крызісу, арганізаванага рэжымам Александра Лукашэнкі. І быў кароткі падыход да прэсы, куды запрасілі таксама і Белсат. Codziennie granica jest atakowana. Ситуация на белоруска-польской мяжы нелегкая. Яе штодня атакуюць групы з 30-40 асобаў, якія ўначы спрабуюць праникнуць на тэрыторыю Польшчы. Таму нашы жаўнеры мусяць быць у баявой гатовасці 24 гадзіны на дзень. А сёння спадарня Святлана Ціхановская распавяла мне, як выглядае сітуацыя ў Беларусі, якія настроі ў людзей, як яна ацэньвае сітуацыю і чаго варта чакаць. Мы таксама абмеркавалі падрыхтоўку рэферэндуму, які мусіць прайсці ў Беларусі ў лютым, арганізаванага рэжымам Лукашэнкі. У Польшчы усім відавочна. Правядзенне і падлік вынікаў рэферэндуму будуць сфальсіфікаваныя. Галоўнае заданне дэмакратычных сілаў Беларусі ў тым, каб давесці рэальную сітуацыю да ўсяго свету і не даць рэжыму Лукашэнкі прадэманстраваць, што ўсё нармальна. Трэба, каб свет дазнаўся праўду, што ў Беларусі цяпер не выконваюцца ніякія дэмакратычныя нормы. Анджэй Дуда звярнуў увагу польскіх медыяў на тое, што ў Беларусі працягваюцца рэпрэсіі адносна палітвязняў, якія ўжо затрыманыя, знаходзяцца пад арыштам альбо ў следчых ізалятарах, а таксама адбываюцца рэпрэсіі супраць чальцоў сем'яў беларускіх актывістаў. На жаль, дыктатары не разумеюць мовы дыпламатыі. Яны разумеюць толькі мову гвалту і моцы. Мы ўпэўненыя, што толькі аб'яднаная пазіцыя дэмакратычных краінаў, якія нас падтрымліваюць, аб'яднаны ціск на рэжым Лукашэнкі з аднаго боку і падтрыманне грамадзянскай супольнасці Беларусі з другога прынясуць нам змены, за якія мы змагаемся. Таму я хочу падзякаваць Польшчы як краіне, што была сярод першых, хто прыняў беларусаў і гучна выказаўся за падтрыманне дэмакратычнага беларускага руху, але і пацярпела за гэта, зазнаўшы атаку на мяжы. Святлана Ціхановская падкрэсліла, што толькі агульнымі намаганнямі можна змяніць ситуацию в Беларуси, спыніць палітычны і гуманітарны крызіс, які цягне за сабой таксама і крызіс міграцыйны з арганізаванай нелегальнай міграцыяй, і выказала спадзеў, што іншыя краіны еўразвязу і дэмакратычныя краіны з захаду возьмуць прыклад з Польшчы ды іншых нашых суседзяў, самых блізкіх, якія першымі прыйшлі на дапамогу беларускаму грамадству. Яраслаў Сцешык, Белсат, Варшава.
Ярослаў Сцешчык быў вось акурат пад прэзідэнцкім палацам у польскай сталіцы. А сёння ж спадарства таксама важны дзень, нацыянальны 130-й угодкі народзінаў Максіма Богдановича, выдатнага паэта, які за 27 гадоў свайго жыцця здолеў стаць класікам беларускай літаратуры. Сённяшнюю Беларусь немагчыма ўявіць сабе без богдановіцкага Васілька, Веранікі, зоркі Венеры і, вядома ж, пагоні, той самай, якая цяпер застаецца адным з сімвалаў барацьбы беларусаў за волю і годнасць. Пагоня гучыць сёння таксама і ў бельвэдэрскім палацы, гэта зноў-такі прэзідэнцкі палац у Варшаве. Трывожным пачую за краіну радзімую жах. Вспомню вострую браму святую, милая на грозных конях. В белой пене проносятся кони, рвутся, мкнутся и тяжко хрипят. Стародавней кривицкой погони. І знов побачу я сялівы, дзе леты першыя прыйшлі. Там сцены мохам параслі, вясёлкай адлівалі шибы. Поздрав теbi života u slobodi. Nad glavom svod od hrastova. Vidim nebo, planine, polje koje vodi kroz mrežu od listova. Ну што ж, усе мы чакаем, калі нарэшце можна будзе спакойна выконваць пагоню на вуліцах беларускіх гарадоў, у беларускіх філармоніях. Між тым, спадарства, шведская кампанія Jetson Aero ажыццявіла мару многіх людзей у свабодным перамяшчэнні без затораў ды інфраструктурных перашкодаў, стварыўшы першы апарат для палётаў індывідуальнага карыстання. У будучым, спадзяюцца вынаходнікі, ён будзе мець таксама заменіць прыватныя аўтамабілі. Пакуль жа кошт аднамеснага інавацыйнага транспарту складае $99 000, але ў кампаніі ўпэўненыя, што з часам лятак стане больш практычным і даступным большасці. Вось такой пазітыўнай нотай тэхналагічна скончваем сённяшнюю студыю. А для вас працаваў Вітаўт Ціўчык, наперадзе аб'ектыў з Александром Пуцілам. Заставайцеся з Белсатам.
Добрый вечер. У студии Александра Путила запрашаю на объектив. 5 годов колонии агульного режиму за нібыта стварэння і кіравання экстрэмісцкім фармаваннем. Такі вырак так званая суддзя Алена Шилько, якая адпраўляла ў калонію Наталью Херше, а таксама закрывала суд паводле справы медыкаў, вынесла ў дачыненні 20-гадовага палітвязня былога студэнта БДУ Артёма Баярскага, які летась у жніўні на знак пратэсту адмовіўся ад прэзідэнцкай стыпендыі. Суд праходзіў таксама ў закрытым рэжыме. А што далей у аб'ектыве? Посадка Ryanair у Менску. Спецоперация КДБ. Однозначно мы имели справу со спецоперацией белорусских спецслужбов, якая мела на мэце захоп Романа Протасевича у аэропорте в Менску, каб яго арыштаваць. Святлану Тихановскую прымаюць у Варшаве на самым высокім узроўні. Хочу падзякаваць Польшчы як краіне, што была сярод першых, хто прыняў беларусаў і гучна выказаўся за падтрыманне дэмакратычнага беларускага руху. Непрадказальны бюджэт. Куды пойдуць нашы грошы на лета? Калі, напрыклад, не будзе даходаў ад той часткі эканомікі, якая генеравала гэтыя самыя даходы ў 2021 годзе, тады будзе вымушаны зацягнуць паясы. Прымусовая пасадка самалёта ірландскай авіакампаніі Ryanair у траўні з апазіцыйным журналістам Романом Протасевичам на борце спецаперацыя беларускага КДБ. Пра гэта еўрапейскім спецслужбам паведаміў непасрэдны ўдзельнік падзеяў былы дыспетчар белаэранавігацыі Олег Галегаў, піша Нью-Йорк Таймс. Галегаў цяпер у Польшчы, і ягоныя паказанні могуць служыць падставаю для разгляду справы ў міжнародным судзе ААН. Антон Каменскі працягне. 23 траўня на змене ў менскім аэрапорце дзяжурыў дыспетчар Олег Галегаў. Менавіта ён паведаміў камандзіру экіпажу Ryanair ілжывую інфармацыю пра бомбу на борце. Неўзабаве пасля інцыдэнту Галегаў разам з сям'ёй пераехаў у Польшчу і цяпер дае паказанні ў якасці асноўнага сведкі. У той адказны момант самалёты развярнулі ў аэрапорце Беларусі пад кантролем супрацоўніка КДБ Беларусі. Ён з'явіўся ў дыспетчарскай, абвясціў пэўныя рашэнні і указанні дыспетчару, які меў зносіны з пілотам. Паказанні сведкі пацвярджаюць версію аб тым, што беларускія спецслужбы пасадзілі заходні самалёт толькі таму, што на яго борце быў беларускі журналіст. Однозначно мы мели справу со спецоперацией белорусских спецслужбов, якая мела на мэце захоп Романа Протасевича у аэропорте в Менску, каб яго арыштаваць. У Беларусі артыкул Нью-Йорк Таймс назвалі інфармацыйным укідам. Паводле дырэктара авіяцыйнага дэпартаменту Артёма Сікорскага рашэнне аб пасадцы ў Менску нібыта прыняў сам пілот, а дыспетчар не мог аказваць на яго ціску. Інфармацыя, якая з'явілася ў Нью-Йорк Таймс, прызначаная найперш для абывателя, для грамадскасці, для тых, хто не разбіраецца ў спецыфіцы грамадзянскай авіяцыі. Для нас, прафесіяналаў, гэта інфармацыя бессэнсоўная і нават смешная. З'яўленне такога важнага сведкі, як Галегаў, павялічвае шансы перадачы справы аб угоні самалёту спецслужбамі Беларусі ў міжнародны крымінальны суд, заявіў кіраўнік кабінету Святланы Тихановскай Валер Кавалеўскі. Мы вельмі спадзяёмся на тое, што Польшча сур'ёзна успрыме гэтую інфармацыю, што яна скарыстаецца для таго, каб падрыхтаваць такі позву ў міжнародны суд. Міжнародная арганізацыя грамадзянскай авіяцыі ИКАО двойчы адкладала публікацыю канчатковай справаздачы аб інцыдэнце з самолетом Ryanair. Сам факт появления этого в мировом СМИ говорит о том, что ИКАО уже не сможет выпустить отчет без учета вот этих событий. Им придется давать эту оценку. И тут, на мой взгляд, двух мнений быть не может. Все довольно очевидно. Самолет кампаніі Ryanair здзейсніў вымушаную пасадку ў аэрапорце Менску 23 траўня пасля таго, як атрымаў ад беларускіх дыспетчараў інфармацыю аб мінаванні. Лятак развярнулі амаль каля самай літоўскай мяжы, а ў неба паднялі вайсковы знішчальнік МіГ. Блогера Романа Протасевича і ягоную сяброўку Софію Сапегу, якія ляцелі гэтым рэйсам, затрымалі ў менскім аэрапорце. Неўзабаве пасля інцыдэнту краіны еўразвязу увялі новы пакет санкцый супраць рэжыму Лукашэнкі. Між іншага, беларускім самалётам забаранілі летаць у паветранай прасторы Об'яднаной Европы. Антон Каменскі, Белсат. Святлана Тихановская у Варшаве з працоўным візітам. Лідарка дэмакратычнай Беларусі сёння ў польскай сталіцы мела сустрэчу на самым высокім узроўні. Больш падрабязна распавядзе Ярослаў Стешык. За моей спиной палац президента Польши. Мы находимся у самом центре Варшавы. Именно это тут сегодня отбылась сустрэча Анджея Дуды и Святланы Тихановской. Президент Польши и лидерка демократичных сил Беларуси провели працоўную сустрэчу, где обмяркоўвали пытанне палітвязняў, жестких репрессий, которые отбываются зараз у Беларуси.
а таксама памежнага крызісу, арганізаванага рэжымам Александра Лукашэнкі. І быў кароткі падыход да прэсы, куды запрасілі таксама і Белсат. Codziennie granica jest atakowana. Ситуацыя на беларуска-польскай мяжы нялёгкая. Яе штодня атакуюць групы з 30-40 асобаў, якія ўначы спрабуюць пранікнуць на тэрыторыю Польшчы. Таму нашы жаўнеры мусяць быць у баявой гатовасці 24 гадзіны на дзень. А сёння спадарня Святлана Ціханаўская распавяла мне, як выглядае сітуацыя ў Беларусі, якія настроі ў людзей, як яна ацэньвае сітуацыю і чаго варта чакаць. Мы таксама абмеркавалі падрыхтоўку рэферэндуму, які мусіць прайсці ў Беларусі ў лютым, арганізаванага рэжымам Лукашэнкі. У Польшчы усім відавочна. Правядзенне і падлік вынікаў рэферэндуму будуць сфальсіфікаваныя. Галоўнае заданне дэмакратычных сілаў Беларусі ў тым, каб давесці рэальную сітуацыю да ўсяго свету і не даць рэжыму Лукашэнкі прадэманстраваць, што ўсё нармальна. Трэба, каб свет дазнаўся праўду, што ў Беларусі цяпер не выконваюцца ніякія дэмакратычныя нормы. Анджэй Дуда звярнуў увагу польскіх медыяў на тое, што ў Беларусі працягваюцца рэпрэсіі адносна палітвязняў, якія ўжо затрыманыя, знаходзяцца пад арыштам альбо ў следчых ізалятарах, а таксама адбываюцца рэпрэсіі супраць чальцоў сем'яў беларускіх актывістаў. На жаль, дыктатары не разумеюць мовы дыпламатыі, яны разумеюць толькі мову гвалту і моцы. Мы ўпэўненыя, што толькі аб'яднаная пазіцыя дэмакратычных краінаў, якія нас падтрымліваюць, аб'яднаны ціск на рэжым Лукашэнкі з аднаго боку і падтрыманне грамадзянскай супольнасці Беларусі з другога прынясуць нам змены, за якія мы змагаемся. Таму я хочу падзякаваць Польшчы як краіне, што была сярод першых, хто прыняў беларусаў і гучна выказаўся за падтрыманне дэмакратычнага беларускага руху, але і пацярпела за гэта, зазнаўшы атаку на мяжы. Святлана Ціханаўская падкрэсліла, што толькі агульнымі намаганнямі можна змяніць сітуацыю ў Беларусі, спыніць палітычны і гуманітарны крызіс, які цягне за сабой таксама і крызіс міграцыйны з арганізаванай нелегальнай міграцыяй, і выказала спадзеў, што іншыя краіны еўразвязу і дэмакратычныя краіны з захаду возьмуць прыклад з Польшчы ды іншых нашых суседзяў, самых блізкіх, якія першымі прыйшлі на дапамогу беларускаму грамадству. Ярослаў Сцешык, Белсат, Варшава. Прадстаўнікі 110 дзяржаваў бяруць удзел у двухдзённым саміце за дэмакратыю, зладжаным Злучанымі Штатамі Амерыкі. Ад Беларусі на міжнародную дыскусію ў онлайн-фармаце запрасілі Святлану Ціханаўскую. Праводзіць саміт прэзідэнт Джо Байден, і гэта выкананне ягонага перадвыбарнага абяцання ўмацоўваць дэмакратыю ва ўсім свеце на фоне ўздыму аўтакрытычных урадаў. Расія, Кітай і Турцыя не ўдзельнічаюць. Сярод выступоўцаў пазначаныя старшыня Еўракамісіі, прэзідэнты і кіраўнікі ўрадаў, кіраўнікі кампаніяў і грамадскіх арганізацыяў, дыпламаты. Абмяркоўваюцца пытанні барацьбы з карупцыяй, павышэння ўстойлівасці дэмакратыі, абароны правоў чалавека і супрацьстаяння аўтарытарызму. Святлана Ціханаўская выступіць тут заўтра. Лукашенко эксплуатуе людзей у гаротным становішчы дзеля дасягнення ўласных і палітычных мэтаў. Гэтак выкарыстанне рэжыму ў Менску мігрантаў пракаментавала першая ў гісторыі нямецчыны жанчына, міністарка ўнутраных справаў Нэнсі Фезер. А мігранты паволі працягваюць вяртацца на радзіму. У гэтай хвіліны мы маем на сувязі горад Эрбіль, куды прылетаюць мігранты. Там працуе наш карэспандэнт Сергей Падсасонны. Сергей, калі ласка, што адбываецца менавіта сёння ў Іраку? Вітаю, Алесь, вітаю гаспадарства. Так, тут у чаканні чарговага рэйсу, бо ён таксама анансаваўся, але раптам быў адменены. Людзі ведаюць, што ў Беларусі застаецца некалькі тысячаў мігрантаў, прынамсі называецца лічба пра 3000 асобаў. Менавіта гэта тут таксама падкрэсліваюць, адсочваюць тое, што адбываецца на мяжы з Польшчай, ведаюць, што змушаюць людзей атакаваць мяжу. Чаму мігранты ідуць і атакуюць польскую альбо літоўскую мяжу, чаму прарываюць плот, як потым паведамляюць медыі, і паводзяць сябе агрэсіўна. Многія, хто прыехаў ужо з Беларусі, распавядаюць пра тое, што іх проста змушалі да гэтага. Змушалі за ежу, напрыклад, ісці нападаць на гэты плот. Калі яны гэтага не рабілі, то іх моцна збівалі. Альбо калі прасілі іх казаць на відэакамеру нешта дрэннае пра Польшу, пра польскіх памежнікаў, то тады ім прапаноўвалі ўзамен на гэта ежу. Таксама гаворка ідзе пра тое, што уся гэтая паказуха, якую робіць Александр Лукашенко, калі прыязджаў у гэты
лагер створаны у лагістычным цэнтры. Гэта ўсё выглядае зусім не так у рэчаіснасці. Завышаныя цэны ў шмат разоў на ежу, на прадукты харчавання. Людзі фактычна як рабы былі закрытыя там у гэтым памяшканні, не мелі ніякой магчымасці прымаць уласныя рашэнні і гэтак далей. Вельмі шмат хлусні, пра якую кажа прапаганда, выкрываецца. Людзі паказваюць сведчанні, відэа, фота, дакументы. Усё гэта мы тут збіраем на месцы, усё гэта мы прадаставім, пакажам у нашым эфіры. Ужо у бліжэйшую нядзелю у выніковым эфіры праграмы «Тыдзень» заахвочваю абавязкова быць з намі. Будзе шмат інтэрв'ю, размоваў, у тым ліку унікальнае інтэрв'ю з гандляром, гэтымі самымі мігрантамі, правадніком, нелегалам, кантрабандыстам, які займаўся і займаецца усім гэтым надалей па перапраўцы людзей у еўразвяз. Вось такія падрабязнасці тут, Алесь. Дзякуй вялікі, Сергей. Глядзім у нядзелю аналітычную праграму «Тыдзень». Бюджэт на 2022 год найбольш непрадказальны, чым калі-кольвічы. А старанна ўпісаныя ў адпаведныя графы мільярды ўжо ў першым месяцы года будуць скачаваць па спісе. Экспертная ацэнка дэфіцытнага бюджэту дырэктарам цэнтру Мізаса спрачаецца з абяцанкамі ўраду і Мінфіну пра рост заробкаў, інфляцыю ў межах толькі 6%, а таксама эфектыўнае закрыццё бюджэтных дзіраў. Юлія Цяльпук працягне. Праца ў дзве змены ў небяспечных варунках з цяжка хворымі на COVID-19. Дадатковыя 206 мільёнаў рублёў выдаткавала сёлета дзяржава на надбаўкі лекарам. Якую частку грошай з'ела інфляцыя, падлічыць складана. Нельзя допустить, чтобы ценовые факторы переходили с нами и в следующий год. Там хватит проблем и без этого. Начиная от риска расширения так называемых санкций, к которым регулярно призывает Запад, и заканчивая угрозой распространения пандемии. Страты бюджэту 2022 года лічылі аптымістычна, але бюджэт усё адно атрымаўся дэфіцытны. То бок выдаткі на 3 мільярды долараў перавысяць даходы. Але беларусы маюць быць спакойныя, заклікаюць адказныя за фінансавую галіну. Калі, кажу, не даб'ецца настання бюджэтнікаў, ну, ведаеце, намінальна ўсё можа быць так. Але калі намінальна гэта адно, а з інфляцыя гэта другое, і калі, напрыклад, не будзе даходаў ад той часткі эканомікі, якая генеравала гэтыя самыя доходы ў 2021 годзе, тады будзе вымушаны зацягнуць паясы. Ярослаў Романчук падлічыў, што па выніках гэтага года даходная частка бюджэту органаў дзяржкіравання складзе прыблізна 24 мільярды долараў. У наступным годзе будзе 20 мільярдаў долараў, пры крытычным узроўні 17 мільярдаў. Але зноў, які будзе ўплыў санкцыяў? Ці гэта будзе сектаральнае, ці гэта будзе кропкавае? Ці будуць прадаваць праз схематоз расійскага рынку нафтапрадукты? Усё гэта тыя пытанні, якія з'яўляюцца вельмі важнымі для таго, каб спрагназаваць даходную частку бюджэту. Урад улічыў наступствы 5-го пакету санкцыяў, якія, між іншага, заблакавалі экспарт на захад беларускага азоту і нафты. Улічыў санкцыі ЗША, якія учора закрылі шляхі прадукцыі беларускалію. Заклаў туды інфляцыю ў памеры 6% і запэўніў, рост рэальных даходаў яе апярэдзіць. Агулам беларусам плануюць узняць заробкі на 8%. То бок на 2%, калі мінусаваць закладзеную ўрадам інфляцыю. Лекарам і настаўнікам дзяржава абяцае рост на 12%, то бок на 6%. Сярэдні заробак лекара цяпер складае 2300 рублёў. Сярэдняга медперсаналу 1470. Настаўнік атрымлівае 1150 рублёў. У выпадку настаўнікаў заробак да аплаты падаткаў вырасце адно на 69 рублёў. Таму павышэнне заробкаў гледачы Белсату ўспрынялі з іроніяй. Усім па 80 рублёў, пакуль плануюць, кошты ў 80 разоў вырастуць. Не жылі заможна і не варта пачынаць. Інфляцыя 6%? Смешна. Інсайдеры тэлеграм-каналу «The Bulba» распавялі пра размеркаванне бюджэтных грошай. Бачым, што найбольш грошай пойдзе на ўтрыманне дзейнай палітычнай сістэмы і дзяржпрапаганды. Плюс 4 мільярды на правільныя навіны і толькі 200 мільёнаў на тую ж ахову здароўя. Юлія Цяльпук, Белсат. Просто цяпер беларуская лідарка Святлана Ціханаўская, якая наведвае Варшаву, і прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда сустракаюцца ў Бальведэрскім палацы з беларускай дэмакратычнай супольнасцю, з беларускай дыаспарай. Грае музыка, спявае хор беларускай нацыянальнай песні. Давайте паглядзім, як гэта адбываецца ў наўпроставым уключэнні.
Толькі піць ды спаць рануюцца. Як пачнеш спяваць, не абудзяцца. Як пачнеш крычаць, не дачуюцца. А спытаеш піць, не дадуць вады. А захочаш легчы, няма куды. Я іду наперад па ўзбочыне, я пяю свае песні змрочныя, а зямля моя под ногой бяжыць, а зямля моя у снягах ляжыць. Вось моя зямля под ногой бяжыць, вось моя зямля у снягах ляжыць, закаваная лютым холадам, падуладная чужым волатам. У бульвадэрскім палацы адбываецца імпрэза, сустрэча Святланы Ціханаўскай і Анджэя Дуды з беларускай дыаспарай. Спявае таксама Левон Вольскі, беларускія нацыянальныя музыкі і спевы гучаць у галоўным палацы ў Варшаве. Мы абавязкова распавядзем больш падрабязна пра гэтую сустрэчу пазней. І далей праводзім Белсат, працягваем аб'ектыў. Усе беларускія банкі падключыліся да сістэмы перадачы фінансавых паведамленняў Цэнтральнага банку Расіі, рэгіянальнага аналагу сусветнай разліковай сістэмы SWIFT. Пра гэта праінфармаваў прадстаўнік Банку Расіі. Інтэграцыя сістэму перадачы фінансавых паведамленняў і разлікаў уваходзіць у адну з 28 гэтак званых саюзных праграмаў, зацверджаных Лукашэнкам і Пуціным сёлета ў лістападзе. Адключэнне банкаўскіх сістэмаў Расіі і Беларусі ад міжнароднай сістэмы разлікаў SWIFT разглядаецца як адзін з санкцыйных крокаў супраць уладаў гэтых краінаў за сістэматычныя рэпрэсіі і парушэнні правоў чалавека. І вернемся да тэму візіту Святланы Ціханаўскай у Варшаву. Просто цяпер лідарка Беларусі Святлана Ціханаўская, мы нагадаем, сустракаецца з супольнасцю, беларускай дэмакратычнай супольнасцю і беларускай дыаспарай. І там гучаць песні, як вы чулі, самыя цікавыя, самыя важныя, і у тым ліку песні на словы Максіма Богдановича. Зорка Венера, Вераніка, Слуцкія ткачыхі, маладыя гады. Гэтыя вершы сталі класікай беларускай літаратуры і тэкстамі папулярных песень. Сёння з дня народзінаў іх аўтара Максіма Богдановича споўнілася 130 гадоў. Творы знакамітага паэта, публіцыста, перакладчыка ўвайшлі ў залаты фонд культуры Беларусі, а пагоня зрабілася сімвалам барацьбы беларусаў за волю і незалежнасць. Тая самая пагоня, якая гучыць сёння ў варшаўскім бульвадэры. Трывожным пачую за краіну радзімую жах. Вспомню вострую браму святую і ваяк на грозных конях. У белой пене проносятся кони, замкнуться и тяжко хрипят стародавней кривицкой погони. И снова побачу я сялібы, дзе леты першыя прайшлі. Там стены мохом поросли, веселкой отливали
tebi života u slobodi. Nad glavom svod od hrastova. Vidim nebo, planine, polje koje vodi kroz mrežu od listova. І гэта ўсе тэмы аб'ектыву сёння, 9 снежня. Жывы эфір Белсату працягне размова Руселіка. Савецкі Саюз памёр, але гэтак званы савок у думках людзей працягвае жыць. Чаму так адбываецца? На гэтую тэму Валер Руселік разважае з дэпутатам Верхоўнага Савету 12-го склікання, беларускім журналістам, палітыкам і пісьменнікам, дакументалістам Сергеем Навумчыкам. А я развітваюся з вамі. Бывайце здаровыя.